правда ж? Прывітанне, мае шаноўныя. Так, спадзяюся, што гук ідзе. Ідзе. Затрымка, як заўсёды, пару секундачак. Это ўсё. Так, YouTube і Twitch запусціліся. Выдатненька. Ну што, мае шаноўныя, добрай раніцы вам суботы. Добрага ранку у цэлым штодзень. Мы сёння будзем з вами гуляць у Long Dark. І чаму адбылася змена? Можа, хтосьці і чакаў, у чым я вельмі сумняваюся. Чакаў Mass Effect 2 з беларускай з гэтымі субтытрамі і ўсё такое. Але, на мой погляд, другая часціна атрымалася значна горшая за першую. І трэба неяк перажыць проста. Вось. І, шчыра кажучы, сёння мне ўжо зранку не хацелася гуляць Mass Effect. Затое, адпаведна, я бачыўшы ў сваім плейлісце Long Dark, менавіта яе і захацеў. Ой, выбачаюся, у носе, як заўсёды, штосьці дзіўнае. Вось, прыгадаю, хто забыўся. У нас была вельмі цяжкая гісторыя з забруджанай зонай, дзе мы не маглі знайсці Болтарэс. Памятаеце, такі выпадак адбыўся. І рэшце-рэшт я знайшоў вырашэнне тае праблемы, якая была. Зноўку прыгадаю, мы ажно 3 стрымы спрабавалі знайсці Болтарэс, каб прайсці ў ніжэйшыя вось гэтыя ўзроўні шахты забруджанай зоны, ну і потым ужо скончыць галіну Рюдзігера. Што адбылося па факце з-за таго, што было даволі шмат абнаўленняў, калі выпускалася вось гэтая 6-я часціна Broken Silence, адбылося тое, што Болтарэс перамясціўся з адпаведнага, там быў вагончык такі, памятаеце, ключык мы знаходзілі, адчынялі, але там Болтарэзу не было. Дык вось, гэты Болтарэс, ён быў перанесены ў чырвоную скрыню. То бок, у гэтай гульні, калі ідзе абнаўленне, увесь лут, ён фармуецца нібы ў адзін стэк, і гэтая чырвоная скрыня, стэк гэты, яна змяшчаецца недзе каля выйсця. Адзіная праблема, што ў гэтым будынку, дзе знаходзіцца Болтарэс, мне падаецца там 4 выйсця. Ось, і я яго натуральна выпадкова, бо я абшарыў усе прасторы. Мы скончылі ў шахце на мапе Чорная скала. Я з яе перайшоў у забруджаную зону. Вітанашкі, Анюта. Там пайшоў шукаць зноўку па ўсіх падлогах, па ўсіх будынках гэты Болтарэс, і ўсё ж такі выпадкова абсалютна знайшоў гэты Болтарэс у скрыні чырвонай на выйсці. Ну і скончыўшы такім чынам гэтую галіну, ужо для стрыма я не пакідаў гэтае, таму што лічыў, што гэта будзе апошняе, і, напрыклад, сёння ўжо можна было пачаць новую гульню у вышэйшай складанасці. Тульніка тут у хаце, ну, цёпленька. Бачыш, 2 стрэльбы, бяспечныя, яшчэ б я казаў, да і рацыя ёсць. Вось, і аказалася, што гэта не апошняя місія. То бок, чым там усё скончыліся? Мы знайшлі на забруджанай зоне бункер, які выкарыстоўваўся для даследаванняў, і там намякаюць на тое, што гэтая даследчая лабараторыя выкарыстала нейкае навуковае даследаванне, навуковую прыладу для фармавання велічэзнага магнітнай буры, шторму. Вось, і узгадайце сюжэт, з гэтага ўсё пачалося тут. Калі нейкая магнітная анамалія адбылася на гэтай выспе, над якой мы ляцелі, і ўсё сапсавалася, усе электрыкі і гэтак далей. Пачалі шалець жывёлы, да гэтага яшчэ вось і пры паўночным зянні гэтыя жывёлы становяцца больш агрэсіўнымі. То бок, ёсць намёкі на тое, што гэта зрабілі менавіта вось гэтыя вучоныя, якія зараз, па сутнасці, ўжо памерлі. Хацеў сказаць, здохлі, але не, памерлі. Так, мы знаходзімся, калі што, яшчэ на мапе, наколькі я памятаю, трэба адпачыць проста 2 гадзінкі. Забруджаная зона, мы з яе выходзім, таму што ў нас наш наступны
Есці хоча. Ну, тут у нас, до речі, ці ми ў пячоры недзе адпачываем. Так, падымаем. Мы ідзем па гісторыі. Вось, апошні гарызонт, як бачыце, не мае сігналу ўжо ўсё. Ён скончыўся там, дзе мы знайшлі рэшткі галоўнага вучонага, які вось утварыў гэты эксперымент з магнітнай бураю. Вось, і пахавалі яго, потым пераходзім да расколата пераезду. Там, дзе была гэтая бляха. Няхай сабе яна сохне. Так, мы ў пячоры, якая знаходзіцца каля вадаспаду. Пытанне, ці гэтая пячора мяне правядзе, куды я хацеў. Мне падаецца, што яна вядзе да... да аэрадрому. Штосьці мне падказвае такое. Ну, карацей, зараз паглядзім, куды мы ідзем. Бо апошні раз у Лонгарх я гуляў даволі даўно. Чулівасць змяніць. Вітанышкі, Візантик, вітанышкі. Так, гэта мы выходзім, правда ж, на забруджаную зону. Зараз мапу адкрыем. Пераход там ідзе на... Так, яшчэ і на завіруха. Так, калі мы направо пойдзем, гэта у нас будзе пераход да лакацыі, якая завецца Шчыліна. Нам не туды, нам у пячору хутчэй за ўсё. Ну, пайшлі. Гэтую пячору, дарэчы, мы даследавалі, калі памятаеце, цэлы стрым. Мы тут вошкаліся ўзад уперад 2 гадзіны. Ці браць з сабою, ці не браць гэтае. Яна нам толькі капялюш адрамантуе. Нам капелюш трэба ремонтаваць. Так. 100% трэба. Ну, будем смердзець, але прыйдзецца. Чорны медведь, так, скура. О, чакай. Формулу глядзеў, ці чуў? Не, пакуль што не глядзеў, не чуў. Дык чакай формулу. Зараз жа ж не этап, зараз жа ж толькі кваліфікацыя сёння павінна быць, правда? Ці спрынт? Так, усё, забралі, пайшлі. Я бачыў учора, чакай, штосьці я бачыў, я перад сном там вяртаў YouTube, і там было пару навінаў. Там трэніроўка была, мне падаецца. Ферстапен 5 пол з рэбілдера. Малайчына. Але мне падаецца, пол для яго ў бегучых умовах гэта не ўсё, таму што там яму добра так наступаюць на 5 Макларен. Будет перерабіць на галінкі. Там жа ж добра так Норрис едзе, зараз я глядзеў вось гэтыя кавалачкі з мінулых этапаў. Пры гэтым пры ўсім там, чакай, Норрис, ён з хім зараз у адной камандзе. Бляха вылецела з галавы. Піастры. Ён з ім там дапамагае яму вельмі моцна.
Так, австралиец. Ну, там выйти. Неужели мы просто вот так вот шли и вышли? А, не выйти, там просто сверху светить. Каже, туди йди. Ух, какая тишиня тут. Ты перво, а что это светится цікаво? Такое бактерии некие. Ранее я таких так шмат не зауважал. А, Цунода прийшов до Макса у допомогу, але тільки 15 місце у кваліфікації. Воу. Треба поглядеть буде, що це таке відбулося. Увогуле, ведаєш, Візантик, я мару про те, каб у мене зараз було телебачення со спортивним каналом, добрым таким, каб я і футбол мог поглядеть увечері, і формулу ту ж саму у неділю. Бо зараз я тільки на інтернеті, з уліком того, що у мене справ багато, ось зараз у красовику і початку мая буде, то зовсім не шмат часу. Бляха, а чому так світиться усе? Пришпільно. Так, йдемо туди. Правильно. Щось мені підказує, що не вправо треба було. Так, тут, бачите, синій лежить. Влево. Бо тяжковато. Тяжковато підтримувати свою гэтую свідомість. Ой, я пам'ятаю, тут же наверсі недзе было озеро з волком. Наскільки я пам'ятаю, ми приблизно туди і йдемо зараз. Так, чекай. А чому гэты, бляха? Ён туди показував мне. Походник. Наоборот. Так, все ж таки у той бок. Як походник показывал, а не гэтая шашка дымовая, блакитная. Як вам музикальне оформлення? Так, I could eat anything right now. тяжковато, что стилбашить тут.
Так, Кажа, иди назад. Кажа, иди назад, мы тут были. Только мы пошли. Вот сюда мы пошли. Дошли до этого места и сюда. Что-то я пропустил, бо мы по коле уже идем. Только что был. Так, треба зараз скинуть походник. О, это я заберу. Воу. Что за ветер? Ты гляди, тут медь есть. Нагнетальная. Ну, троху жудості додає, правда? Что ты там бачиш в этой темряве? Бачу. Гляжу і бачу. О. Стрельба, усё ось гэтае. Так. Ну што, нам трэба схаваць зараз усё. Так, пап'ем кавы, бо гэтая нам бадзёрасці дадасць. Один кубачок, другі. Угу. Зараз пад'ємо трошечки. Скинем гэтыя паходнікі, якія у нас ёсць. На жаль, мы ідзем зараз у лакацыю, дзе мы сядзелі 5 дзён. Можа, вы памятаеце, такі стрым быў. Там была завіруха, мы яшчэ натрапілі на мядзведзя, на ваўкоў гэтых шалёных. Цяжка было. Трэба зараз будзе пракантраляваць, што у нас там ёсць па вогневой зброі. Можа, не вогневай, нам больш лук патрэбен са страламі, каб не было мало. Бо адбівацца нам прыйдзецца даволі моцна. Таму што задача, дарэчы, вось прыгадаю, вось гэтая задача ад нас патрабуе таго, каб мы хадзілі з рацыяю. Ну, вось такі пошукавы прыбор. Гэта блакітны і жоўты свеціцца, а гэта трэба рабіць у паўночнае зянне. Таму наша задача на дзень забіць як мага больш жывёл небяспечных, у тым ліку і мядзведзя, і ваўкоў, і ўсё такое. Так, усё, мы гатовыя. Чакай, двойка, правда? 13 стрэл. 13 стрэл. А, не, глядзіш ты. Яшчэ на двага ёсць. О, все. Полезли. Так, добре. Тут нічого не засталося, ходім. Мне падаецца, раней тут так не было гучна ад ветру. Было цішэй значна.
Так, охотники. Нічого собі, ти спортсмен так хутка залез на гору, бо адпачыўшы была дзяўчына. Бачыш, там гэтая другая колка з вочкам такое злева. Яна адпачыўшая на максімум была, і таму у яе шмат сіл было. Так, чакай, гэта возера у нас, правда? Так, так, давай вось так пакуль што зробім. Там возера, там павінен быць зараз волк, каб ён не пагрыз мяне. З палівам. Не хачу, дарэчы, дадаваць вось гэтае. Трэба лепш палкі ўсе. Та ну нафиг. Чому такі малий? Вон. Что, нема його? Не сподіваюся, что не сустрэнем. Так, вода, пляшка стоит. Еще некие кишки. Скура трусова. Уголь рыбится. Амаль не стомился. Ну, не стомился, потому что невысоко было. Односно невысоко. Тут, коли, например, будем гулять по отрадной долине в этой, ці радостной долине, як її назвать, то ось там есть подъемы, где и 3 зоны, каб адпачыць было. Так. Сюда. Вниз. Холера, виден, може вниз, слухай. И что-то мне подсказывает, что наверх треба лезть. Так. Вот она, мы тут вошкались, и нам сюда. Цікаво, что там з надвор'ем. Ці будзе яно добрае гэтае надвор'е. Ага, так. Так, а ну, ходім назад. Зараз будем у таким выпадку рамонтаваць сабе капелюш. Так, мы тут, наколькі я памятаю, не можем же ж зрабіць вогнішча, правда? Можем. Выдатно. Ой, не тое. Я трымаю охотник у руцэ, а запальваю з дапамогай запалак. Вот такое себе. Неэкономный я человек. Так, все гэта разобрать. Ух,
Гродна метелица была. Што сабе. То бок яна да нас ідзе, калі што з Беларусі гэтае вось халоднае надвор'е. Яна недоўга была, але была... Ну, значыцца, не такая ўжо метелец. Дарэчы, трэба было вады паставіць. Вось так, на гадзіннічку, каб яно стаяла. Гадзінка, так. Давай вось яшчэ гэтае разабраць. Потым трэба будзе з іх зрабіць нармалёвыя стрэлы. І другую. Так, 27 чапаць не будзем. Дарэчы, гэтага трэба заправіць тым, што ёсць. Так, і па сутнасці тут усё. Дарэчы, вось гэтыя вось інструменты для таго, каб рабіць мэблю. Гэта добра, так. 5 літраў у нас. Оу. Я штосьці не падумаў, што столькі вады. Рамонт 18 хвілін. Давай. Аня з гародні. Я помахаў в окна, ты бачыла? Так, таксама можна рамантаваць, але потым будзем рабіць. 76, дарэчы, лепш за ўсё. А, глядзіце, я пояс знайшоў. Вось што карыснага знайшоў у шахце Рюдзігера. Пояс знайшоў, які дапамагае зменшыць вагу ўсіх прадметаў, вось тут, на 5 кіляў аж вам. Так што, вельмі карысная рэч. Шубу рамантаваць 76 трэба было б, дарэчы, і скуру я з сабою таскаю. Гэта... Так, колькі у нас тут час? 23 хвіліны. Уголь не чапаем, палки скидаем. Так. Давай сюды, 2 гадзіны 37 хвілінаў. Добра. Так. Што по ремонте? Это у нас зимовая, новая зимовая. Так, а што у нас, дарэчы, чаму... О, вось гэта. Скидаем. Сенсі. Так, і ремонт 18 хвилин. Давай. Так. Трошки поп'ємо. Як там у нас з надвор'ям нічого не змінилося? Ну-ну. А зноўку мне гэтыя флешбекі, што мы тут былі 5 дзён у метеліцу. 5 дзён, бляха. Гэта жудасна. Можем згубіць часу тут просто неверагодна. 27 хвилин на ремонт порткаў. Так. Что еще на 30 хвилинок можно зрабіць? 91, 95. Давай. Так. Надеюсь, тут треба раскласти воду.
так зробім, не ведаю. 5 літрів на от 6. О, ось зараз воно тут стоїть, добре. Працягваем шукаць, што там рамантаваць нам. Скурныя пальчаткі. Ну давай. 18 хвілін толькі. І ўжо ноч. І ўжо ноч. І вось цікава, як будзе. Бо калі мы выйдзем з пячоры, можа стацца, што будзе паўночнае ззянне. Сціхае патроху. Ні халера тут не сціхае. Так. Капелюш мы адрамантавалі. Гэта не трэба. Гэта не трэба. Вось гэта цікава, чым яно. Скура. Скура. А мядзвежа трэба гадзіну 12 хвілін. Не. Зараз мы не будзем. Трэба змяніць гэту ваўчыную шубу на вось гэтую мядзвежу другую. Будзе цяплей. Что за день? Навошта я их тягаю с собой? Так, все. Тут яшчэ кошки застались, дарэчы, патрабуюць рамонту. Трэба будзе металабрух знайсці, каб адрамантавацца. Ну што там, доўга яшчэ, не? Как тебе холера, а? Только ветер зменился. Тут не раскласціся, на жаль. Маю на ўвазе не пакласці гэтые. Не шмат места. Мы уже спрабавалі, мне падаецца. Так, ну что, кладемся спать, 2 годинки. Чекать нема чего. Штосьці вельмі светла уначы, ды яшчэ ў пячоры. Что там цікаво тут робіцца у нас на звонку? Тут дуе. А тут мяце. Але прыйдзецца вось так вось выходзіць, глядзець, кантраляваць, што тут адбываецца. Попить воды.
Мне падаецца, там каля 30 яшчэ ежы у нас было. Вось гэтая. Так, 25. Спім. До речі, мені подалося, ці ён показував мені 55% всього. 57. Треба ремонтувати. Але для гэтага мне патрэбны пух курапатак. Трэба будзе ўпаляваць 5 штук. Так, ветер дзьмуе. Але ўжо не такі моцны. Але далей ад пячоры цёмна. Нічога не бачым. Чамусьці, калі з пячоры выходзіш, то неяк святлей. Хадзім, будзем сядзець тут, пакуль не пасвятлее троху. Так, ну, карацей, спім. Як там удасться нам не до ранку, але ж наколькі хопіць. Што можа быць лепш за тое, што ты ноччу проста сядзіш і жрэш? Няхай сабе нейкую расліну, але ўсё ж такі. Зараз трохі больш за сярэдзіну ночы. Прыблізна там 3-я гадзіна, 4-я. Вось так, 3 гадзінкі. Просто посидзім у карты, пагуляем, потым кладземся спаць, магчыма, уже до ранку. Так, все, воды попили. Колькі там? Ну, давай спачатку ось так, 2 гадзінкі. І я чую ветер. Ти серйозно? Та ну нахер. Бачите? Ну, такое надвор'е небяспечнасці, бо яно акурат таки перад завірухою такое, звычайна. Да. Ідзем 2 гадзінкі, паглядзім, во што яна пераўтвораецца ў завіруху, ці будзе проста дзьмухаць вось так вось моцна.
Так, о, видатно. Просто цудоўна, хадзем, нарэшце. Так, прыгадаю, нам трэба знішчаць усё. Там яшчэ адно выйсце, дарэчы, было. Я памятаю, што мы праз яго таксама ішлі. А куды... А, я памятаю, узгадаў усё, куды яно вядзе. Яно вядзе на шчыліну. Можна было прайсці праз шчыліну яшчэ. Не толькі праз печору. О, ўжо два. Ці гэта камельчыкі. Камелі. А вось гэта мне патрэбна. А вось гэта мне патрэбна. Чуеце, вот это клёкатанне такое. Я не бачу іх, слухайце, яны так блізка. А дзе? Халера высены. Невялічкая ямка. Колькі вас тут? 4? Нібы ў вока трапіў. 5. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, курва, магчыма, што менавіта яна мне і была патрэбна. 4. Так, у нас 12 стрэл, одна зламаная. Так, мне не падабаецца. Бачыце, белае ўсё стала, пакуль мы тут паляванне сабе зрабілі. Мапа дзе? Мы, калі што, вось тут. Прайшлі сюды. Яшчэ нам далёка. Ай, как тебе холера. Да не можа гэтага быць. Так, спускаемся под скалу. Буду спрабаваць дайсці, калі што, вось тут недзе пад скалою будзем хавацца. Тут добрае месца, можна знайсці сабе паратунак да гэтага, яшчэ і дровы тут валяюцца. Нікога там не бачыш, хто там? Куропаткі там, куропаткі. Я ўжо не памятаю, ці трэба тут праз гэтае дрэва ісці, ці не. Штосьці падказвае, што так. Ой, мать. А што так высока-то? Каб не гэтая завіруха было б яшчэ прыгажэй. Усё белае. Так, а тут мы ідзем па гэтай гары. Вось так мы ідзем. Ага, а сцежка, дорога, яна тут ідзе, ось так. То бок. Ну, мы павінны ў любым выпадку патрапляць туды на месца. Куды нам трэба. Можна, дарэчы, і мапу памаляваць было б. Прыгожа, ну... Прыгожа і небяспечна адначасова.
Нагадала мне цісніну Вікас. Ну, там я не пам'ятаю, каб було такі ж самий краєвід, каб так далеко було бачно. І оно, вядома, нагадує, тому що гори є гори. А хто там чорний такі маленечкі? Так, п'ячора гэтых музей, якія можна пасекчы. Так, а ось там, мне падаецца, масток павінен быць. Драўляны такі, веровачна-драўляны. Я б зараз схаваўся б на... вось тым, наверсе, дзе гэтая метэастанцыя. Таму што нам і стрэлы трэба зрабіць, і... Так, о, жывот гэты бурчыць. Трэба курапатак адрабіць. О, бачыце, не памыліўся. Блядь, зараз будзе страшна. Не ведаю, як вам, а мне нават тут страшна. Ой, блядь, яго хістаю ўправа-ўлева. У мяне ажно рукі дранцвеюць, калі я вось тут іду. Хутчэй давай. Там яшчэ глыбей было, ну не, ну чакай, там больш такое пляскатае маецца на ўвазе спуск униз, не такі, як тут абрыў, калі я глядзеў, так? А мне ну больш пляскатае. А можа нешта блытае, можа ты маеш на ўвазе нешта асобнае, то і там, напрыклад, дзе былі гэтыя дзве гары, амаль што спалучаныя ў адное. Там абрыў. Ты маеш на гэтым не накрыце, а у Грэцыі непасрэдна, так? Там, дзе мы... зялёная такая. У нас відэа засталося. Там, дзе я здымаў яго, я зразумеў, пра што ты. Хадзім уверх. Зараз дойдзем да базы, там сабе зробім курапатку, пасмажым на патэльні. О, бачыце іх там? Адна спужалася ўжо. Нічога. Так, спыніся. Снайпер. Мамкин снайпер, бляха. Тяка богу. Дзяўчына, ну. На жаль, надвор'е кепскае. Я б, дарэчы, сюды і не ішоў. Я б пайшоў паляваць, таму што трэба ж забіць усіх ваўкоў тут на гэтай лакацыі, мядзведзя гэтага. Зараз. То схаладнела надта. Ўжо блізка, дзяўчына. Металлобрухт. О, выдатно. Аккурат таки адремонтуем наши окошки. Так, тут плита есть, нема. Бочка есть, добре. Тут на дарэчы. Трэба будзе зрабіць нам усю нашу справу тычна стрэл. А для гэтага вось паскідаем пер'я. Гэта мы потым разбяром. Раз, два. Две. Гэта не то я падумаў, оказывается. І ў мяне нема дрэўка, правда?
Угу. Шмат. Треба будзе бярозку знайсці. Ходзем. Молот ёсць затое. Ножовочка ёсць. Добра. Працы нам тут хопіць. Ідзем сюды. Я ось не памятаю, падаецца, тут пліты не было на нармалёвай такой. Паглядзім зараз. А что, твоя дзяўчына замерзае? Ну так тому что, бляха, солнце вышло в окна светить, и ничего не бачу. Тому что ветер надто моцны. Так, кухня ёсць. Ложак ёсць нават. Палічкі. Буржуйка тут стаіць. Буржуйка у нас толькі на адное дзяленне гэтага шафкі. Тут няма чаго рабіць. Хадзем назад. Будзем там гатаваць нашых курапатак. Бачыш, які вецер моцны. Ён выдувае ўсё цяпло, таму яна мерзне. Так, все, тепло. Давай так. Спочатку мясо. Что? Зараз паведамленне было, что типу клаустрофобія пачынаецца. Хотя, колькі я ў гэтых будынках сидзеў-то, амаль што нисколькі. Давай наступное. Что темно так? Потому что вот такая гульня. 6/6, ось 2. Зараз будем смажить себе трохи ежи. З куропатки не вельмі шмат калорыяў. Нам бы медведзяў паляваць. Так, апошняе. А ў пячоры цесна не было. У пячоры, дарэчы, пячора гэта па механіцы гульні. Акурат такі ёсць выратаванне ад клаустрафобіі. Клаустрафобія ўзнікае у гэтай гульні, калі ты спіш ці знаходзішся доўга ў доме. І вось гульня палічыла, што я ўжо даволі даўно тут знаходжусь, хаця я толькі што прыйшоў. Кладзем мяска, гатуем сабе. Колькі ў нас? 20 хвілінак, 26. Што мы можам за гэта зрабіць? О, перышка адное здабыць. Для ремонта. О, ветер стихає, боже, як гэта прыгожа чуць. Адразу ямо. Вось паглядзіце, яна з'ела 800 грамаў куропаткі. Вы бачылі, наколькі яна насыцілася? Вось зараз кіль пойдзе. Глядзі, кілаграм. І яно такое хоп, нават чвэрці не было. Нават чвэрці не адбылося. Такая голодная уже. $11.
8, то бок яна з'ела кілаграм і 800. Зараз яшчэ 400 дадала. Атрымалось 2200. Яшчэ не сытая. А? Можете сабе ўявіць, пражэрлівая, не тое слово. Глядзі, яшчэ 300. І яшчэ не будзе сытая, бачыш? У правым ніжнім куце з'яўляецца. І яшчэ кілаграм давай запіхнем, гэта будзе ўжо 3,5 кілаграма. О! 3,5 кілаграма ёй хапіла. Куропаткі. Нарэшце яна стала сытая. Так. 27, 23, 26, 37. Добра. Давай наступнае. Яшчэ пёрышка здабудзем. Ну. Вось той, хто рабіў гэтую гульню, ён 100% там просто прикольнуўся такім чынам, мне падаецца. Это просто невероятно. 2 хвилины, 1 хвилина, 12 хвилин. Что там яшчэ? Колькі кавалачкаў? 2 засталося, але малыя. Малыя, так. І нам трэба ўсё роўна яшчэ вады зрабіць будзе. Таму мы закінем вугаль. Будем сабе рабіць воду. Так, 8 хвілінак і 7 хвілінак. Можа нейкая банка ёсць? Тут нема нічога. О, якое надвор'е. Толькі што ветер, а так. Слухайце, не. Не, нам трэба ісці паляваць. Пакуль свет ёсць, пакуль святло, трэба ісці паляваць і драпежнікаў усіх. Бо калі мы будзем шукаць вось гэтае ось, выконваць задачу, а гэта будзе ўначы, яны нам надзеруць сраку. Усё, так. Гэта ёсць, гэта ёсць. Робім наступнае зараз. Мы вось гэтых вось птушачак нашых мы скінем тут. Воды у нас хапае. Ага. Чаму яны тут? Труп нейкі труп. І трэба спускацца, каб... Чакай, дзе мы тут? Ну, что-то все замалявали, правда, не? Наукола. Угу. Нехай будуть гэтыя запалки. Пусто, значит, мы тут были. Угу. Ось, я б хотел туди пойти. Зараз. Бачите, вон там по центру, ось там ось домик. Там на нас медведь траплявся. Ось його мені хочеться забити зараз. Бо при паўночным зянні мы супраць яго ніяк. Что у нас по вазе? Агульная вага 40 килограммов. Трэба скинуть скуры, усе кішки, ўсё гэта трэба скинуть зараз. Потым павернемся, даробім тое, што не дарабілі. Так, давай сюды. Так,
Так, яшчэ былі... Оу, што я з сабой цягаю? Не забыцца б толькі, што я іх тут пакінуў. Вось гэтае скінуць трэба яшчэ. Менш смярдзець будзем. Усё. Можна ісці, правда? 34. Ось, зараз добра. Няхай сабе ветер, няхай сабе не вельмі прыемна надвор'е, але лепш зараз паляваць на іх. Вароны лётаюць. Так, там жа штурм быў. Крумкачы. А не вароны, калі што. Бляха, я вось туды хачу ісці. Я там не быў. Бачыце, ось тут. Ты чаго тут? Я каля яе прыйшоў. Каб не гукі. То я б не заўважыў яе. Чуеце зноўку? Добра, карпаткі мне пакуль што не патрэбныя. Мы здабылі сабе пэўную колькасць. Так, ці вось сюды мне трэба спускацца. Хіба што іншага шляху няма. Давай, дзяўчына. Я разумею, ты стомленая, але трэба. У нас кавы няшмат зусім. Ось так. Да, там цікавая такая локацыя, што замёрзшая гэта ўсё. Ну добре, трэба ісці нам вось на наш масточак, з якога мы прыйшлі. Вяртацца ў тую кропачку і ісці направа. Знішчаючы ўсіх драпежнікаў, абсалютна. Але ж будзе, слухайце, цяжка, калі тое, што нам трэба знайсці будзе з дапамогай гэтай радыёстанцыі. Яно знаходзіцца вось недзе тут, на скалах. Я спадзяюся, распрацоўшчыкі ўжо так не здзекаваліся на гульцам. Бляха. Што ж ты качаешся так, а? Небяспечны мост называецца. Вось нам туды. Няблага было б памаляваць гэтую мапу, але трэба спачатку пазбавімся драпежнікаў. Потым будзем малявацца. Масток жудасны, не тое слово. Я кажу, калі па ім ідзеш, у мяне нават рукі дрансвеюць ад таго, што, ну, страшна ісці. Тыпу, ты зараз зваліся, ён пад табою хістаецца ўправа-ўлева.
І адчуванні, ну, не найлепшае. А што гэта, мы тут былі? Ці гэта не мы тут былі? Пер'я збіраем, бо нам трэба стрэлы будзе аднавіць. Ну, былі тут. Оу. Гоженька. Бачыце, там праход такі вузенькі у гэтую выславчыну, а за гэтым каменьчыкам там узеты, як ён, чакайце, смарогдавы, во, смарогдавы колер. Вадаспад вось гэты. Смарагдавы, не ОАА, там, вось так. Калі правильно. Ну что, у нас тут, мы тут спокойно проходим, я сподіваюся. О, мы и тут были. Бачите, наше вогнище. Девчина, рано спать. Не позяхай. У нас напереди шмат працы. Колькі стрел? 12 стрел у нас усього. З іх 2 пашкоджаныя моцна з-за таго, што мы іх выкарыстоўвалі для палявання на курапатак. Так, а тут што? Што гэта, кавалак самалёта? Бачыце? Ага, штосьці такое. Цікаво. А во. Мой шэры сябра, хадзі сюды. Мне да цябе ёсць штосьці. Чую, бачыце, як я мяне пачуў? Бо ў мяне мяса ў кішэнях курапаткавае ляжыць. Ага. Хадзі сюды. Страшно. Бойся мяне. Але нам яго ўсё роўна трэба ўпаляваць неяк. Та ёлы-палы. Дзве кнігі. Хопіць ужо. Чуеш? Хопіць ужо бегаць узад-перад. Чаму нам яго трэба ўпаляваць? Таму што ноччу ён будзе ўсё роўна. Дзе мы і што мы? Так, ён тут бегае. Ну, давайте спрабуем яго тут пачакаць. Вось так. Калі што, я павярнуся за мясом. Прыхавай. Галіночки збіраем. О, дарэчы, яшчэ адзін мост. А, не, мы па ім хадзілі. Так. Гэта яшчэ адзін. Штосьці там рушчыцца. Можа, нейкая пячора? О, глядзіце, там пераход ёсць. То бок там нешта ляжыць ад самалёту, кавалачак. О, бачыце там? І туды можна неяк прайсці.
Березка. О, то, що нам треба. Видатно. Висушить і зробіть собі страви. Ого, волков, бачите, кольки волков? 4. Може навіть 5. Хтось там зліва був. Холера, бляха-муха. Ой-ой-ой-ой, раз, два, три, 4, 5. 5 волков. Так. Так. Угу. Это зграем. Это зграем. Сука, поглядь на його. Натягни. І вона зламалася йому об сраку. Гэтага. Так, гэтага ми потрапили, добре. Та блін. Сюди не залезть, правда? Ой, мене тут усе протоптали. Пеха у спині. Так, він тут нас достає. Усё, не збігли, тому що напужалися до усрачки. Так. Покромсали і збігли. Цікаво, ці двоє, у яких я трапив, і не подохнуть, ні. Паш, вітаночки. А чого мені на Education на Ютубі не прийшов? Хто його відає? Чому? Воно так відбулося. Так, що ще? Усё. Треба буде пов'язок собі наробити. Апошній використав. Спать будем, коли нож прийде. Курва, ти погляди на їх. А гэта малая зграя, правда? Стрела зламалася. Але зраніла його, там крові шмат. І куди подівся той, хто мене вчепив? Собака.
Не ў галаву, але трапіў. Так. Уцякаюць. Лічыш, што там гэта было маё? Можа быць, можа быць. Часам не зразумееш, як яно працуе. Так, 5 стрэл і спадзяванне на тое, што тыя, у каго я трапіў, яны здохнуць, мы іх трупы знойдзем. Лётая поскудь шэра. Так, ну што, апошні сюды пабег. І там два яшчэ стаялі на варце. Якое добрае надвор'е пакуль што. Ці можа гэта здохшае? Ляжаць на месцы, мабыць, здохшае. Ха. Прышпільна, проста туша куропаткі. О, гэта мы тут шлі. Гэта я памятаю. Со стрельбою. Недзе тут. Ты ж тут быў, дзе ты? Скотина. Вышел просто твар у твар. О, яшчэ одна локація, якую раней я не ведаў. Я цябе ўпалюю ўсё роўна, ты разумееш гэта ці не? Ты будзеш перашкаджаць. Так, вось адзін падох. 4 кілаграма мяса, гэта добра. І вось другі падох. Так, вось пачынаецца недзе ў тэкстурах захрас. 6 з паловаю, гэта быў галоўны іх. 100%. Самы тлусты. Але кепска, што 8 стрэл у нас на руках. Нам трэба, каб было больш. Хтосьці там яшчэ здох, бачце? Хтосьці туды забег. І падох. Так. Мне падаецца, там не павінна быць нікога. Ну, добра. Калі што, справімся. О. Та заенчыў. Бачыш, Ань, вось тое самае пятно там было. Хутчэй за ўсё, гэта не моя кроў была, а ваўчыная. Як далёка стралу панёс. Вось мудзень. Як туды залезці? Ён жа ж там здохне, трэба будзе шукаць яго. Колькі слядоў. Алень. Алень гэта добра. Будзем ведаць, што тут побач яшчэ алень ляжыць. То бок скура, кішкі, ўсё гэтае.
А, ўсё, узгадаў, гэта не новая лакацыя, гэта мост. Мы ж маглі б спусціцца па скалах ось сюды. Я памятаю. Гэта я тады ўначы вось натрапіў на гэтую вось зграю з 5 ваўкоў. Кошмар, просто жудасна. Колькі ў нас? Хутка ўжо ноч. Хутка ўжо ноч. Дзе сляды гэтай пачвары, якая збегла з маёю стралою? Так, мне падаецца налево. О, вось яго сляды. Так, у тым накірунку яны. I need to rest soon. Хутка, дзяўчына, адпачнеш. Нам трэба ўпаляваць зараз ваўка, гэтага апошняга знесці страву. Вось сюды падняцца яшчэ будзе паглядзець. І я падняўся потым бы налево. Так, гэта ідзе? Хто ідзе? О, падох. Сцёк нарэшце. Так, тут домікі нейкія. Вось там медведь. І ваўкі, бачыце, 3. Іх таксама трэба будзе забіць. 5 і 4. Карацей, з голаду мы не памрэм. Там даволі шмат усяго. О. Яшчэ ваўкі, бля. Штосьці не разумею, чаму ў мяне хвароба нейкая душыць. Ну, маецца на ўвазе, што ў мяне здароўе нібы падае пастаянна. Бляха-муха, вось гэта лакацыя. Колькі усялякіх пачвар тут? 4. Гэта таксама зграйныя будуць. Клён. Клён, гэта добра. Апошні кубак кавы. Апошні кубак кавы, будзе цяжка. Все равно будзе цяжка, бляха, зараз ноч прыйдзе. Так, у аднаго трапіў. Кепска, што не ў галаву, каб забіць яго. Серьезно? Може ти подохнеш уже? Цудовно. Это было просто... Просто цудовно. Чаго яшчэ хацець ад гэтай гульні? Мне падаецца, я ўжо бачу ўсё. Так, тут нейкае сховішча ёсць увогуле, каб захавацца, недзе паспаць ці штосьці падобнае. Хіба што няма. Так, сябра, хадзі сюды. Ты мне патрэбны, там недзе яшчэ другі. О, бярозку трэба зрабіць будзе. Курва, як ён далёка мяне бачыць. Нема дзе спаць. А не, во, ёсць. Штосьці маленечкае ёсць. Толькі вецер падымаецца, гэта кепска. Так, у гэты бок
Так само пабег той, якога я травіў з першага разу, памятаеце? Ну што, дзе ён? Там яшчэ вось гэты. Нам туды трава будзе ісці, каб медведзя заваліць. It's dusk, so night can't be far behind. Ну, халеры не бачу. Натуральна. Не-не-не, чакай. Мы, калі што, будзем тут спаць, гэта праўда, але... Кніжка. Газеты, гэта не трэба. Вось так. Колькі блакітных, гэта з-за гэтых ваўкоў тут столькі блакітных. Не паходнікі ж гэта, можа ёсць. Нема павязкі. Так, давай сюды скінем усё гэтыя вось блакітныя штукі. Так. І вось на пол скінем вось гэтыя. Вось так. А вось тут усе дровы. Так, кинуть все. Так, и вот так. Сховать. Пойду пошукаю того вовка, який збіг з островою у боку. YouTube, конечно, гуморист, а не Вей знайшов подобайку і приціснув. Ну, гэта такое себе досягнення. Знайти подобайку. Високо тут, слухайте, високо. А вот тут. Але малечина, дякую за подобаєчки. Ну і де? І слідов не бачу, слухайте. І стріли нема. Разумеете? Хер з тим вовком, але ось страла мне потрібна. Штосьці занадто далеко. Ён, калі і збег, то занадто далеко. Так. Пойдем потом. Это что? Серпантин. Пакуль яшчэ вечар, трэба ісці. Дарэчы, во, трэба паесці. Колькі там вады? Вады няшмат, але нічога страшнага. Пакуль яшчэ не сцямнела, я б хацеў дайсці да мядзведзя, але бачу, што ўжо хуценька цёмна будзе. Ну, выдатная ноч можа атрымацца, калі яшчэ паўночнае ззянне, то можам выканаць гэтую місію. Але ж будзе цяжка. Мала драпежнікаў, мала часу было на драпежнікаў. Іх будзе вельмі шмат. Я б нават сказаў зашмат, усё ж такі. Будзе вельмі небяспечна, калі мы будзем у паўночнае ззянне вошкацца па вось гэтай тэрыторыі. Гэта колькі мы, чакайце, зграйных ваўкоў забілі? 3 купы. Так. Там наверсе павінен быць медведь. А, дарэчы, я думаю, што ён там павінен быць, а па факце баланс у гульні быў зменены, і ён можа зарэспіцца дзе заўгодна, не абавязкова там. Або гэта так, дапушчэнне выключна. О! Зламаная страла. А у цябе нема стралы? У яго нема стралы.
Вось цікава, што там яшчэ, я б туды схадзіў бы. Так, я прапаную зараз наступнае. Мы ідзем... О, бачыце, там ідзем. Мы ідзем вось да таго будынку зараз. I think I need to lay down. Зараз, дзяўчыны, падажыш. Паглядзім зараз здалёк, можа ёсць медведь. Пакуль што не бачу. Так, а дзе той валэндаецца адзін? Так. Да, далеко чую. Собака. Так, там наверсе ж не падоўшы воўк. Вось гэта ляжыць маленечка, а камень нейкі. Трэба праверыць. Калі падоўшы воўк, гэта будзе добра. Каменьчык. Так, усё, ідзем да будынка гэтага. Потым, калі што, будзем начаваць у тым будынку, калі спатрэбіцца. Калі не, занашуем у гэтым жа ж. Машина тут на боку ляжыць. Ага. Тут не улезть ў гэты дом, правда ж? Не улезть, так. Вокна зачынены, ўсё. Ходим назад. Ходим назад. Нема тут што рабіць пакуль што. Стало цёмна. Зараз увогуле цудоўна стала, бляха, мне ў акно свеціць сонца, нічога не бачу. Вітаначкі, а не то зноўку. О, усё, сонца знікла, лепш стала. Ты яшчэ там штосьці робіш, а? Дзяка Богу, што няма паўночнага ззяння адразу. Так, я б насамрэч... Калі мне трапіцца... Бляха, зноўку вызірнула сонейка, нічога не бачу. Во! Вось на гэтае я спадзяваўся. Што мы зараз сабе хаця бы кілаграм ваўка зрэжам. Чекай.
Штосьці ён еле... А, гэта ёб просто сядаючы. Блядь, я нічога не бачу з-за гэтага сонца ў вокне. Так, сюды хіба што. Так. Есть адчуванне, што ўсё ж такі я трапіў, так. Дай поспать, гэта не сонца виноват. Сонца светіць у окно, разумееш? Сонца светіць у окно акурат на монітор. Ён і так цёмны, калі ноч. А з гэтым сонцам нічога не бачна ўвогуле. О, паліва да ліхтарка не заўважыў. Вось падушку на тканіну трэба разабраць, дарэчы. Увечары будзе стрым? Не, працаваць будзем. Нават не чакайце, калі ён будзе... Я ведаю, што ўвечары я думаў займацца. А ў мяне учора атрымаўся бой добры на сцерве, я яго агучу проста. Так, 24, 17 хвілін трэба яшчэ дадаць. Ось так. 23, 27. О, добра. І на раніцу у нас будзе гэты смаколік, так скажем. Нам трэба зрабіць павязку. О, бачыце, што можна зрабіць? Ваўкоў, мядзведзя, ўсё такое. Не, нам трэба вось павязка. Дзве тканіны мы зараз выкарыстаем. Рэйвен, вітаначкі, утоленькая цемра. Занадта. І все. Кладземся спаць, зараз пап'ем троху. Вітаначкі, олдскул, вітаначкі. Так, кладземся спаць. На раніцу у нас будзе зноўку задача драпежнікаў лупіць усіх. Так, што у нас тут? Амаль што ранак. Так, 2 гадзінкі. Дарэчы, не было паўночнага ззяння. І добра, яно нам сёння было не патрэбна. Было б крыўдна, калі б яно было, а мы не маглі зрабіць нашу задачу. Усё сохне. Трэба толькі скінуць гэтыя дровы. Дровы. І вось гэтых два. Два будзем з сабой таскаць, трошку галінак таксама. Всё, хадзем. У божку. Бляха. Хадзем. Дарэчы, у нас жа ж ёсць мяса, правда? Так, яшчэ ёсць мяса. Вось гэтае і гэтую з'емо, каб не смярдзець. Усё, банка ёсць. Зараз павінна быць менш. Адна з пахаў непатрэбных. Ты як мяне бачыш так далёка, га?
Добре, што свеціць, не наракаць на яго. Добре. О, завёўся. Гэта тыя, што збеглі. Яны яшчэ жывыя. Ты курва. Ой, адчуваю, што маё адзенне ўжо як гэтая бляха, як плёткі. Ніякая. Падралі, бляха, з усіх бакоў. Так, ён не сюды пабег, другі. Ага, вось ён той. Блях, што тут адбываецца? Бегай са стравою ў баку. Давай, давай, спыняйся і паварочвай. Так, гэта крумкашы праляцелі, гэта на змену надвор'я. У траіх, чатырох. Так, ось цікава, толькі ў які бок змена надвор'я адбудзецца, ў горшы ці ў лепшы. Ты, можа, памёр там, я спадзяюся, га? Ваўчына. Нарэшце. Так, дарэчы, тут адзін пан намагаецца мяне выцягнуць у Conan Exile. Табе гэткага не прапанавалі? Не. А што за Conan Exile? Гэта што ўвогуле? Можа, РПГ нейкая? У лепшы бок! У лепшы бок яна змянілася, гэтая пала надвор'я, вы разумееце? Цудоўна! І мы стралу знайшлі сваю. Адзенне... сацыяльны канструкт, адкінь яго. Не. Гэта няправда. Глядзі, трое, божа, а колькі гэтых ваўкоў тут. Ой. Так, яшчэ гэтую зграю неяк трэба забіць. Мяса ў мяне няма, кішак няма, скура няма, то бок яны не павінны мяне чуць хутка. Здалёк. 6 стрэл, ні аб чым. Шесть стрэл. 4, бляха, ваўкі. Там яшчэ адзін выйшаў. Дзяўчына, спакойся. Ты паляўнічая, разумееш? Ты не ахвяра. Ты палюеш. Вось ён ідзе. Так, хтосьці з вас да мяне падыдзе, не? Так. Што гэта за лакацыя такая, чакай? Мы ж там былі каля гэтага будынку, правда? Ну ж ты ж тут хадзіў. Павярніся да мяне пысаю сваёй, ідзі сюды. Вось адзін бачу ідзе. Ай, проста спужаў яго. Яшчэ вышэй.
5 волков. It's a goddamn. Файний стрел, файно. В голову не трапив, але забивши. Давай подберем гэтых вось. 2. Так, двоих пошкодил. Бежи, бежи, бежи уже за компанию. Мы тут поки собі пікнік зробимо. Так, Come on, little fire. чекайте, зараз ми тут закинемо все, що від нас потребується. Ось так зробимо. Там вам сподобається або, до речі, гэта будзе моя мета на год. Зацягнуць всіх у Конана, мы зберем свое племя, свою банду. Клади. Так, 39-47. На тобі яшчэ одну палку. Ты яшчэ не сагрэлася, дзяўчына, так? Шкада, могла б сагрэцца. До рэчы, гэта скінуць. Так, выкликаем древних богов и пойдем войной на демона. Штосьці на гэта, Вальхейм подобное, не? С демонами воевать. 3 стрелы усього. Усього 3 стріли. Угу, 4, добре. Ты чекай, уже выйдён. Ты в одиноте, коли что? Это ты такий смелый. Дякую за фоллоу, дякую. На тобі. Говняшка шерая. Дякую за фоллоу, хто б це був? Я не залажив, пробачай. Так, яшчэ один збег. 8 бегает там. 2, до речі, з стрелою у баку бегают. Ад мяне недзе падохшая, хутчэй за ўсё. Так, я штосьці не разумею, чаму дзяўчына так хутка замерзае. Усё, усё. Што за дзежа? Яна ўся падраная, можа? 77, 95, 72, 93, 90, 100. Не, яшчэ не блага. Яшчэ не ўсё так кепска. 17 хвілін. Гэта мы з'ємо толькі потым. А зараз трэба, напэўна, гарбатку нейкую, якой нема. Што ж, прыйдзецца чакаць. Так, Nico UA, дзякуй за фоллоу, дзякуй. Вітанашкі табе, вітанашкі.
Я так падсумую, мы калі што робім вось гэтае не дасягненне, а задачу апошні гарызонт. Нам на гэтай мапе, вось на гэтай лакацыі трэба будзе зрабіць пры паўночным зянні знайсці схованку адную. Схованку, у якой павінна знаходзіцца інфармацыя пра эксперыменты Рыдзігера. І мэта моя, чаму я гэта раблю, тое, што я зараз раблю, таму што хто тут падох, чаму яны тут лётаюць? Таму што магчыма, ты ведаеш ужо, але ў гэтай гульні драпежнікі, яны вельмі жорсткія. Так, гэта мы бачылі ўжо, там былі. Жорсткія падчас паўночнага ззяння. І мы проста знішчаем іх, пакуль святло. Каб была магчымасць больш бяспечна шукаць гэтую скрыню. Патаемную. Дарэчы, у мяне ж там была гэтая дадатковая, убачыце. Паверніце. Ось там недзе наверсе яшчэ павінен быць мядзведь. Это будзе наш чэлендж. Дзе гэтыя ваўкі, якія падохлі? Павінны былі падохнуць. Так, гэта не той. Я ж дваім трапіў у бок. Яны ж павінны недзе здохнуць усё ж такі, правда ж? Есть там штосьці на каменьчыках бачу. Маленечкае. Так, не халеры снайпер. Ну, часам прокае, таму яна падохла з аднаго стрэлу, так. Карацей, ВРВ, гэта ты топіш за Конана гэтага экзайла? Братов зазывае, так. Так, о, бачыце, лётае там крумкачы, трэба будзе схадзіць туды. Не, гэта не попельны каньён, гэта... Ой, божухна. Расколаты пераезд, во. Тут гэтая метастанцыя знаходзіцца. Гэта адна з новых мапаў, куды... Гэта не воўк. Да, блин. У попельным каньёне, дарэчы, усе скалы, яны гэтыя рудыя такія. Руда-карычневыя, давай так іх клікаць. Бо яны тыпу шмат жалеза у сябе атрымліваюць. І яна больш сціслая. Тут бачыш, такая прастора для попельнага каньёну, яна не уласцівая. Што, мядзведзі няма? Ягоная пячора недзе тут. Наколькі я памятаю. Вось там здохшы, бачылі? Так, ну што, мы пойдзем туды, магчыма. Там таксама будзе пераход. Спачатку заберем стралу сваю, вось у гэтага ваўка, які там ляжыць. Зразу мне проста не мае... А DLC... я зразумеў, ты не набыў сабе яшчэ DLC. Усё яшчэ. Бо калі што, яно ж выйшло больш год таму, мне падаецца, правда? В гэтай мапе. Так, надвор'е псуецца. Гэта кепска. Гэта кепска. Што за чорная вось гэтая, бачыце? Хочу паглядзець. І ў той самы час хочацца яшчэ і медведзя знайсці. Вось он, мой хорошы, вось мой добры. Усё. Падох, стралу захаваў, малайчына. Каб ты яшчэ памёр у накірунку, дзе твой сябра, другі, якога я пацэліў.
гэта я топіш. Зразумела, зразумела. Для калаба мне падыходзіць усё. Можа і пагуляем. Калі што, гэта я для Рэйвена кажу. Я толькі за. О, ходзіць паскуда. Адная, другая. Колькі іх там яшчэ? Такой, што два бачу. Галоўнае, каб за пагоркам медведь не быў, бо ён так надрасці мне за сраку можа. Мы ж памятаеце, калі тут былі першы раз? Мы выходзілі вось адсюль. Вось за гэтага пагорка. Блядь. Чулі крокі ці не? О, ідзе. Я ж кажу. Я ж кажу, ось ён. Вось мы ў мінулы раз выходзілі так, як ён зараз ідзе, і нас медведь тупо сустрэў тут і ўсё. Даў прасрацца. Блядь, і гэтыя два тут, і гэты тут. І бля, завіруху пачынаецца. А што ж такое? Чаму гэта паўтараецца зноў? Так, ты куды ідзеш? Так. Нам трэба неяк ось так яго абысці ззаду. І стаць вось каля гэтага будынку. Калі што, хавацца за дзверы. Ён адыходзіць ад нас, добра. І вецер нам у твар, выдатна проста. Зараз пачакаем, пакуль ён адыдзе. Падбяжым, распалім, а вогнішча з такім ветрам можа і не распалім. Так. Міша, сябра. Бачыце, гэта вось папярэднік. Эй, гніда, сюды хадзі. Оп. Чуеце, бегаю вакол. Поворачивай. Ой-ой-ой. Так, 2 стрелы осталось. Так. За стенкой. Эй. Выдатно. Упалявали. Отдай стрелу ўсе, калявасачка, бо яны мне патрэбныя. «36 кіляў, а? Як вам? Чакайце, а там не ляжыць ягоны папярэднік. Так, ляжыць. Нам не патрэбна ягоная скура. Слухайце, зажраўся. Мне ўжо лонглярку не патрэбная скура медвежая. Бачыце? Але, не. Я хочу сабе другую фото зрабіць. З медведя толькі. Так што патрэбна. Хадзі сюды. А гэтае не трэба. Ням-ням-ням. Так, Ніко, так. Столькі мяса. На ўсё жыццё хопіць. Всё. Гэта ўсё, што высохла, мы зараз кудысьці складзем. А свежачок гэты пакладзем. Няхай сабе сохне. Гэта вось сухая, гэта свежая. Выдатна.
Так, до рэчы, ж тут яшчэ трэба пакласці вось гэтую. Подушки раздзяром. Надвор'е гаўна. Не падабаецца. Трэба, дарэчы, ісці. Не тое, што можна. Трэба ісці вось за гэтымі трыма. Ой, халера ясна, і да гэтага ж. З іншага боку, калі будзе нават у нас паўночнае ззянне, то яны шмат траблаў не створаць нам. Каб гуляць у што заўгодна, трэба падрабязна разбіраць кандыдатаў. Ну не, я не згодны, Рэйвен. Я абгуляўся. Галоўнае, каб весела было. Вось і гэтае. Штосьці мне апошнім часам весалосці бракуе. Разумееш? Штосьці ўсё то... Так бы і не сказаў, што ўсё кепска ідзе, але... Так. Усё. Так, што яшчэ па матэрыялах засталося? Пер'е з сабою. Так, гэтае трэба разабраць. Давайте пап'ем. Не шмат вады, дарэчы. Трэба выйсці, пасмажыць мішаню. Будзеш пампаваць, паказваць? Даўно было трэба гэта зрабіць. Так, надвор'е сціхла. Зараз мы ведаеце, што мы закінем вось так, пакладзем мяса, пойдзем упалюем гэтых трох ваўкоў, якія там вошкаюцца. Ой, не то. Пакласці, дзе гэты кавалак мяса, 8, 57, 41. Ось так, ходім. Так, нічога не засталося. О. Все, тлушч. Гэтым мы будзем займацца ў іншай гульне. Ходім, пакуль што вецер сціхшы. Так. Тут нікога няма. Выдатна. О, глядзіце, хто ляжыць. Шэры. Дзякуй. Где ты? Где там твоя коллежен-моделька? Да и похуй на тебе. Гни. Просто ляжи и гни тут. Так. Колькі стрэлаў у нас зараз? 5. Не шмат, але на 3 ваўкоў павінна хапіць. Дарэчы, слушная думка. У Лупі колькі відосаў праходжання беларускай якасці пра матэрыялу для нас? А, гэта ты да ВРВ. Конан. Так. Мне падабаецца, што тут вецер, і ён у іх бок. Так, где мы? Вон там нам. Што вяртацца. Так, была біасфера і скончылася, прайшоў сапіенс і забіў усіх. Што я зраблю з гэтым? Механіка такая, гэта не я вінаваты. Механіка, таму што калі, я ж кажу, што калі мы будзем шукаць гэтую скрыню патаемную паўночным ззянні, вось гэтыя пачвары нам проста жыцця не дадуць. Мы іх, па-першае, не ўпалюем адною стралою. Яны выжывуць. А по-другое, яны просто так ад нас не адчэпяцца. Ты там головой красе гэтая. Ходи сюда. Кс-кс-кс-кс.
Чуєш мене ці ні? Добре було б в одної стрілою його покласти. Видатно. Просто видатно. Так. Давай встанем. Так, і недзе там гэтыя два вось тут ходзяць. Іх жа 3 было, правда, я не памыляюся? Я яшчэ, дарэчы, не выведваў вось тую часціну мапы, куды я зараз гляжу. Нам бы яе замаляваць. Вось бачыце, вось і гэты весь шар, ён не вызнаны. О, ідзе. Дзяўчына, давай. Угу. О, у лыч трапіў. Выдатна. А дзе другая? О! Знікла. Сур'ёзна? У яго ж 2 стралы было, трапіўшы. Капца, ну гульня. Эй-эй-эй-эй. А дзе 3? Не чуваць яго нідзе. Мінус страла, просто так. На пустым месте. Ведаеце, мне падаецца зараз... Блядь, ось. Ходи сюда. Ходи сюда, маленечки. Так. Где следы? Ах ты пачвара, блохастая. Нічого, нічого. Не скончыў думку. Зараз упалюем гэтага хлопца аднаго. І потым... О, олень. Ну, олень не патрэбна. Потым павернемся туды. Та бляха-муха. Што за пацук? Як ты гэта робіш? Потым павернемся, там паяму і кладземся спаць яшчэ да ночы. Яшчэ да ночы, каб, магчыма, ноччу будзе ў нас паўночны дзень. Я спадзяюся, не будзе вось гэтага снегападу, нічога не будзе. Ні тым больш завірухі. Так, ну што, ён сюды будзе павяртацца, правда? Садзімся на кукішкі і ідзем насустрач. Так, мы павінен недзе тут з'явіцца. Бліжэй не падыду, бо за гэтым вось схілам ён мяне не ўбачыць, але мы твар да твару сустранемся, і ён збяжыць адразу. О, ідзе.
выдатна. Але шкада, што страва зламалася, так? Страва зламалася, правда. Всё. Так, па сутнасці ўсё. Зараз з вось гэтай пляцоўкай. У нас там яшчэ засталося 2 ваўкі, я памятаю, но тую мапу, частину мапы я не выведваў. Будзем, калі што, трымаць абарону. Так, варштат. Дзе варштат быў? Варштат толькі па цэнтру. Праўда ж? Каб зрабіць стрэлы. У мяне зараз ёсць такая думка, што, можа быць, нам туды трэба. Гэта будзе складана, але затое... Але затое мы можам зрабіць адтуль можам зрабіць сабе стрэлы, якіх бракуе зараз, каб ноччу адбівацца. Што сабе яно гатавалася доўга. І гэта яшчэ, бачыце, яшчэ не скончыла сваю працу. Слухайце, ці лягаць спаць, чакаць. І, магчыма, нам пашанцуе, мы не сустрэнем уначы нікога. Галоўнае, што мядзведзя забілі. Мне падаецца, на гэтай лакацыі толькі 1 рэсп. Я больш нічога такого не чуў, што можа 2 рэспа быць у мядзведзі. Але хто яго ведае, што на той часці няма? Калі скарб гэты знаходзіцца менавіта там, тое, што мы шукаем. Хто можа падказаць, у каго там інтуіцыя працуе добра зараз? Ісці нам на... вось туды, на метэастанцыю, каб стрэлы рабіць, ці заставацца тут. Вядома, ідзі, кажа Рэйвен. Магчыма, ён правы. З разбегу лычаму у прыроды. Так, мы калі што. Вось метэастанцыя, а мы недзе тут знаходзімся. Нам трэба да возера выйсці. Это олень, так, это олень. Так, ідзем. Потым праз мост, праз... Ага. Ну там мы выкарыстаем, калі што, энергетык. Па тросе падняцца. Нічога страшнага. Паспім, потым зробім сабе стрэлы. Бля, чакай, стрэлы. А дрэўкі-то тут засталіся ўсе, бярозкі, ўсё гэтае. Неправильно. Неправильно. Мы там не зробім стрэлу, таму што у нас няма матэрыялу. У нас ёсць наканечнікі, у нас ёсць пер'і, але няма... Рэйвен, дзякую, закідай гранату. Хочаш упаляваць аленя, ці што? Патлумач, калі ласка, гранат тут не маем. Мы ўсё роўна не зробім стрэла, бо у нас няма вось гэтых бярозавых. Каб рабіць. Ну, вось гэтыя дрэўкі. Вяртаемся, не. Гэта была бязглуздая думка. Бо матэрыялу няма на вырабніцтва гэтых стрэл.
кладземся спаць да ночы, спадзяемся, што будзе нам шанец і паўночнае ззянне, каб мы маглі шукаць. Хаця будзем ведаць, у якім накірунку нам трэба будзе ісці, каб знайсці гэтую скрыню. Вядома, не хапала яшчэ людзей, так нерфяць натапнутыя. Не. Яны сохнуць, бачыш, я як выйшаў, я пазбіраў, яны толькі першы дзень сохнуць. І я іх паскідаў вось у тым доміку невялічкім. У асноўным, ну тут таксама скінуў, яно сохне тут, калі што. Я вось не памятаю, не, там не кідаў. На метэастанцыі там няма ніводнай. А трэ было. Чакай, дзе гэты дом? Бою. Так, ежа ёсць, вада ёсць. Можна, дарэчы, паставіць, зрабіць сабе яшчэ вады. Палка. Вось гэтыя паходнікі трэба перарабіць, пакуль мы будзем і кладземся спаць. Come on, little fire. Вугаль не. Нам трэба вот адзінка. Паўтары, выдатна. Зараз пераробім усе гэтыя паходнікі і кладземся спаць. Так, готова. Вось гэта напружвае 49, але яшчэ неяк перажыве. Калі што, зробім новы. Гэта на ўсяляк выпадак з сабою. Гэта заправіць і скінуць лішняе. Так. І сюди на акенце. Чому ти не хочеш становитися? Добре. О. Так. О, бярозка ляжить. 5%, слухайте, доволі хутка. Все, кладемся. Чекай, не бачу з-за гэтай воды. Так, 3 гадзінкі, давай. Тут там будзе бачна. Ці нам ісці шукаць, і будзем спаць да раніцы. Вядома, занадта светла для ночы, але не падобна на тое, што гэта будзе. А гэта і ёсць. А гэта яно і ёсць. Так, хадзі сюды. Так, праспрабаваць на метэастанцыі і раённе праведаць пошукі з 2% кароткахвалёвай рацыі. Ён тут ляжыць, я падумаў, што ён стаіць. Бляха, у мяне сэрца стала проста. Капец. Все, поели, попили. Ходим шукать. Так, это бункеры, правда ж? Это бункеры. Если гэта трэба будзе шукаць.
Вось уявіце сабе, у гэтай лакацыі знаходзіцца падчас паўночнага ззяння. Гэта ж гамон проста. Каб артефакты шукаць, так. Мясцовыя артефакты. Тут увесь лор, калі Рэйвен ты не ведаў, мабыць, ён жа ж... Не, чакай, ты ж гуляў. Няўжо ты не праходзіў гэтую вось галіну задач, дзе трэба шукаць абсталяванне, трэба шукаць звесткі усялякія аб гэтым сусвеце. І ўсё такое. Што, пойдзем па дарозе ў невядомую лакацыю? Вось так адразу. Вы бачыце гэта? А, ты, курва, меня просто пужаешь. Чакай. А ну, павярніся. Толькі не кажы, што яны недзе там. Малю цябе, не кажы, што яна там. Што мне трэба неяк знайсці шлях будзе вось туды. Гэтая скала. Так, ведаеце што? Нам трэба замест пояса вось гэтае начапіць. Каб знянацку сабе ногі не паламаць. Уначы не бачыш, куды там ступаць. А гэта чырвоны ліхтарык, гэта што? І вось яшчэ чырвоны ліхтар. Ага, гэта я зразумеў, гэта метэастанцыя, вось гэтая справа. А гэта вышка там была такая на шляху да метэастанцыі. Блядь, я ж казаў. Не, не туды. Так, і мы падыходзім. Падалося. Мы падыходзім да скалы, на якой змешчана метэастанцыя. Блях, гэта сонейка, якой свеціць у акно, нічога не бачу. Літаральна. Ой, што з табою зробіш, га? Пачакайце, я неяк завешу яго.
Так, не сказаць, што гэта вырашыла неяк пытанне, але ў лепш стала ўсё ж такі. Гэта зламаны мост. Не перайсці, не пераскочыць. Так, хадзім у гэты бок. Так, а гэта што такое? Пачалося... Подпіска нават, бацюшкі. Дзякуй вялікі, Ніка, за падпіску, дзякуй. Гэта падпіска ў мяне такім гукам. Так. Карацей, там... Мы ж на гэтую скалу не падымемся, правда? Яна выключна, бачыце, яна вось на шляху. Ой, дзе гэты мост? Шаленства. Так вось мы шлі, я памятаю, каля. І вось тут недзе гэты мост. Нам трэба неяк трапіць да метастанцыі, там шукаць выйсце да гэтага бункеру. Карту не замаляваў, не ўсю. Ну, мы ж тут былі, узгадай проста, мы калі першы раз трапілі на гэтую мапу, то тут было 5 дзён завірухі. Мы сядзелі проста нейкія ёлупы на адным месцы. Ну, было зусім не цікава. То бок і... А не, ты глядзі, яна... Слухайце, яна сапраўды, гэта бункер, які нам патрэбны, ён знаходзіцца каля метастанцыі непасрэдна. Вось яна гарыць, бачыце, вось гэта вось. Выступ. Яна вось там. Так, мы, калі што... Так, все правильно. Там дрэва. Тут дрэва павінна быць таксама, мне падаецца, ад адной скалы. Так, вось яно вісіць. Трэба ісці на метастанцыю падымацца. Гэты бункер, ён не ўнізе, ён уверсе. Без соніка таксама нічога не бачна. Ну, цяжкавата, бачыш, неактыўнае паўночнае ззянне, таму даволі слаба відаць. Так, сігнал не губляецца. Там нам трэба будзе прайсці праз пячоры яшчэ. Вось за гэтым вось водоспадом. Так, не губляй. Так, тут, мне падаецца, было бяспечна. Хто гэта у нас ляжыць? Гэта то воўк першы, якога мы завалілі, чорны. Ну. Так, падымаемся. Выдатна. Ну, бачыце, вось туды яна і глядзіць. Дзякуй Богу, што яна вельмі далёка, калі што ловіць сігнал гэтага бункеру. Што дзяўчына змерзла?
Гэта мы, калі што, зараз праходзілі пад вадаспадам. Тут не бачна, але вось ён справа падае тут. Троху падмершы такі смарагдавого колеру. Так, а тут трэба не прапусціць паварот налево. Праз масток. Ой, слухай. А зараз жа гэты мост, ён будзе хістацца уначы. Блядь, каб не зваліцца яшчэ з яго. А ўвогуле, хто ведае, ці з мастоў у гэтай гульні можна ўпасці, калі не наўмысна. My fingers feel numb. Перажывеш. Прынцэса ты наша. Трымайся ўжо як-небудзь. Ой, бля, пачынаецца. Так, хадзім паціху. Дзякуй Богу, відаць добра яго. Так, выдатна. Мы прайшлі. Так, и там у нас... Да что такое? Так, дорога. Слухайте, а калі ён будзе на дарозе знаходзіцца не на самім піку, а недзе там, каля дарогі. Давай, калі што, глядзець в любым выпадку. Трэба зараз саграцца дзесьці. Так, скуль ветер дуе. Стуль. Мы тут вогнішча распаліць можам, не? Стоп, о. Так, выдатна. Будзе добра, дзеўчына. Так. Добра распалілася. Выглядае на добра. Так, дзе кубачкі. Былі ж кубачкі гарбаты. О, вось гэтае можна. Вось адзін. Давай. Штосьці цёплае зжарэм зараз. Нам будзе добра. О, бачите, уже согрелись. Так. Не, показывает, треба лезть вверх. О май. Полезли. Ой, ну то бачишь, як медленно паузе. Потому что я настомленная, капец. Я настомленная, страшно. Блять, трэба ўніз. Чаму ў дзень не палезці? Таму што мы без прылады, якая зараз пішчыць, мы не знойдзем нічога. Давай. Хоба. Полезли. Рацыя не працуе без электраэнергіі, разумееш? А ў гэтым свеце, дзе на гэтай выспе, дзе мы знаходзімся, электраэнергіі няма ў прынцыпе. Яна з'яўляецца толькі ад таго, што свеціць паўночнае ззянне. І рацыя працуе толькі ў момант паўночнага ззяння. Як разумееш, днём яго не бывае. Ніколі.
Так, усё. Зачараванае кола, ну, не кола, вось такі сусвет зроблены. Так. Так, яшчэ адзін масток, але больш каротенькі, больш стабільны. О, пачынае хуценька пішчаць. Чуеце? Так, зараз падняцца трэба недзе там, пад флагам гэтым, пад сцягам. Рэшткі каманды Рюдзігера знайсці. Ну, давай. Так, трэба падняцца. Слухайце, ён акурат такі на месцы метэастанцыі, сур'ёзна. Знайшлі. І што ты нам раскажаш, брыгадзір? Гадаю, адзіны, каму здалося так, іншыя хлопцы дзесь збыліся. Пачалі тыняціся. Не сказаць, щоб ці падзеі неяк мяне разгубілі, проста вразілі не так сильно, як іншых. Включу з начальніцю, сам не ведаю чаму. Вона доўга трымалася, дабіся доўга. Але потім просто замкнулася з тією клятою машиною. Вона померла. Не встиг дізнатися про мою справжню місію тут. І що? Ти, курва, ось хто так пише, а? Ось хто так пише? А яка ось ж таки така, в тому думається, усе добре. А яка ось ж таки мета этой місії була? Оу. Ого. Ви бачили? Бачили? Притулок треба знайти. Ага. Все, ходім спать. Чекайте, у меня картить. Мне треба поглядеть, что это за до речі, глядите, як в окно зяє. І як темно насамрэч на вулиці. Так, я хочу поглядеть, что ж там за полароидный здымок. Гэта ж быў, гэта даліна. Гэта яшчэ адная даліна, так. Чакай. Полароидныя здымкі, гэта дзе яны? Вось гэтая так, фотографии так. Вось гэта апошні, так. Чекайте, не, там был трохкутный такі домик, где мы покинули основная наша рэч. Памятаеце, дзе ваўкоў там палявалі? Ён быў трохкутны, а гэта звычайны. Гэта на той мапе, дзе мы не даследавалі. Атрымліваецца так, правда? Атрымліваецца так. Кладзімся спаць, 7 гадзін. Выбачаюся. Ранак, добра. Ну, у такім выпадку, што я прапаную? Калі мы з вами знаходзімся тут, нам трэба замалёўвацца. Хадзіць замалёўвацца і ўсё. Паесці, што ёсць. Томатны суп.
Як там з надвор'ям? Неблага, неблага, так. Ходім. Маляваць можна, калі што, з такім надвор'ем. Яшчэ сохнуць. Металлобрухт. Ведаеце, што б хацеў зрабіць? Вось так. Забраць усё. Нам трэба адрамантаваць. Вось гэтую справу. Разбіць дакладна не. Так. Так што табе не гэтае? Шкодзіць-то, чаму ты не хочаш рамантаваць? Рамонт. 2 гадзіны 12 хвілін. Інструменты табе патрэбны. У нас тут няма інструментаў, так? Каб цябе, га? Всё, скидаем. Стоп. Все равно сюда будем повертаться, каб стрелы рабіць. Ходим назад. Можа, толькі ведаеце, што я бы яшчэ паспаў, бо зараз мы будем спускацца по тросе. Ось так. І там згубім увесь наш гэты... Усю моц нашу згубім да чорта. Ну і што гэта пачалося? Што за вецер? Так, ну трэба ісці ў бок. Усё ж такі медведя таго забітага. Там ежа ляжыць, трэба паесці. Можна неяк спусціцца без дапамогі гэтага троса, а? Выглядае нібы так, што недзе павінна быць. Але не ў гэтай вось лакацыі, менавіта не тут. Так, усё. Забіраем, хадзім. Нам трэба на адваротным накірунку замалявацца, па-першае, будзе. Вось, і ісці туды ўніз. Шукаць гэты дом брыгадзіра. Галоўнае громко крычаць Джеронімо. Ну так, ну так. Не, ну тут бачыш механікі. Ўсё опіраецца ва механікі гэтай гульні. Тут приблизно за 1,5 метров скочишь, у тебя ноги одразу. Кирдык. Ты як корова на лед скачешь. Ноги разъезжаются в разные боки. Петь вправо, влево. Вправо трошечки. О, все, перейшли. Так, поглядеть на мапу, где мы? Небяспечный мост. Мы приблизно вось тут зараз. Вось тут.
Все, тут усё замалявана, трэба ісці. Мне падаецца, вось праходзім возера, падымаемся да будыначка гэтага, амаль што. Там замалёўваемся ўпершыню. Дарэчы, трэба было вугаль забраць з печы. Уже позна. Так, тут нема вугалю. Пошли. Ну, бачите, яка печера пригожа. Вось туды б залезть, слухайте. Хочу. Просто картить. Але ж трэба неяк. Шлях гэта знайсці, як па гэтых мясцінах прайсці туды. Добрая музыка. Трошечки депресивная, але добрая. Ось тут неяк трапіць сюды. Вось яно наше озеро ўжо замалёванае. Тут праходзіш сюды налево, я бачу, вось. Можа тут уваход, дарэчы? Так, нет, тут уваходу нема. Хутчэй за ўсё. Давай з гэтага боку паглядзім. Мост. Тут мост. То бок мы з гэтага канца падыходзілі. Гэта сюды трэба ісці выключна з метэастанцыі. Зразумеў. Зразумеў, то бок з метэастанцыі. У любом выпадку нам трэба будзе стрэл зрабіць, правда? Вот павернемся. Так, ты паехаў віншаваць сяброўку з днём народзінаў. Давай, павіншуй яе вельмі добра, каб запомніла.
для якой я, чалавек з тварам крымінальніка, набываў дыск BTS. Мне падаецца, калі табе прадавалі гэты дыск, яны штосьці падазравалі. Ага, чуеце гэты візит? Гэта воўк злавіў труса і жрэ яго дзесьці там. О! Ляжыць, адпачывае. А ўначы мы яго не заўважылі. Выдатна. Знайшлі сваю страву затое. Так, хадзім наверх, там у нас мяса медвежае, смажанае. Паяму і ідзем туды, ў той бок. Дарэчы, чаму я не замалёўваю мапу? Ось хто мне распавядзе, га? Дайшоў да возера, задаўся жаданнем пайсці наверх на гэтую вось гару, каб патрапіць туды, дзе самалёт. Ну, часткі самалёту ляжаць. І ідзе сабе, бляха, галаву задраўшы, ні аб чым не думае. Во, мы там былі на метрастанцыі, бачыце. А тут у нас штосьці цікавае. Гэта яшчэ не ўсё. Ну вось, ну. Так. Павязка была. Дзе павязка моя? Ось так. І ось так. Трэба напарыць сабе гарбаты з шыпшыны. Скончыліся болі спаталяльныя. Глядзі ты, шыпшына тут ёсць. І куды мы выйшлі? А ну, чакай, замалюйся. Ты глядзі, як мы блізка да гэтага. Ясно, што аказваецца. Так, адзін другі трус. Пячора. Пячора. Ну, штосьці карыснае, спадзяюся, ёсць. Будзем ведаць, дзе яшчэ можна схавацца, слухайце. Так, але тут яна пустая нейкая, нічога няма. Кавалак вугалю і ўсё. Не. Пацярпелы ёсць. This stuff will come in handy. Вугалю нема, дровы ёсць, падыходзіць усё. Так, давайте паяму троху. Гэтыя. Паўлітра супу, бляха, і ні халера яно там не павялічылася. Сытнасць гэтая. Сабака. Дзеўчына, ты проста нейкі трагладзіт натуральны. Чакай, трэба ж замаляваць. Вось так. А тут что? Просто тупик. Тупик ці тупак. Угу.
Тут нема нічого. А ў гэты бок штосьці ёсць. О! Мы знайшлі ўваход. Вось яно як. Толькі гэта не той уваход, правда? На які я разлічваў. Вось так, выдатна. Моя павага, дзякуй вялікі табе, Ніко, дзякуй. То ўзаемна, як кажуць. Ну што ты бурчыш? Трусы бегаюць, але яны нам не патрэбныя, бо нам трэба будзе звесці зноўку 3 кілаграма мяса, каб наесціся. Што там у нас, можа яшчэ адна пячора, ці што гэта? Я таксама так магу? Што ты маеш на ўвазе? Анюта. Так, яшчэ шыпшыны набраць. Так, што за абсталяванне тут нейкае, слухайце, раскіданае? Гэта што ўвогуле? Выразіць павагу? Выказаць павагу, зразумела. Кароткі шлях. А ну сюды хадзі. Сістэма пячор. Цікава. А куды цікава яно павядзе? Не, мы зараз не пойдзем, гэта 100%, але... Я не памятаю, каб хтосьці дзесьці узгадваў, што тут нейкая сістэма можа быць пячор. Так, мы тут замалёўваць тут. Я б не стаў насамрэч. Хадзем назад. Нам трэба дасягнуць гэтага доміку, дзе мы мядзведзя завалілі. Там пераначуем, пойдзем далей. І нам трэба яшчэ, дарэчы, будзе зрабіць вельмі шмат вугалю. Таму распалім буржуйку на ўсю моц, так бы мовіць. Вось, каб вугаль быў для замалёўкі. Праз паўгадзінкі мяне чакаеш так хутка? У сэнсе? Ты на цэлую гадзіну хочаш раней сысці? Ты сур'ёзна зараз? Ідем назад. Так, у такім выпадку, калі такі сцэнар мне ўжо здалі, гэта азначае, што мы даходзім да доміку, дзе мы завалілі мядзведзя, кладземся спаць і на гэтым стрыму капец. Разыходзімся. Не, дзе ж ты засне? Чым ты? Але яшчэ спаць дасну, он амаль што траціна стомленасці, таму... Бачыш, Сонька яшчэ больш-менш высока. Працягнем на наступным стрыме ўжо. Даследаваць гэтую мапу і шукаць, што ж там брыгадзір пакінуў у сваёй хаце нейкай. Не сказаўшы, якая ягоная мэта была сапраўдная, забіўшы столькі людзей. Вось як чалавек увогуле можа так разважаць? У яго загінуў увесь інстытут. Дзеўчына, якая яго кахала вельмі моцна, яна... сказала ўсім эвакуявацца, сама засталася. Вось ён пра яе напісаў, што яна засталася і памерла там. Ён ведае, што яна памерла. Няўжо ён такі дурны, што не ведаў, што яна яго кахала? Яна ж казала, пісала, дарэчы, напісала, што яна казала яму аб гэтым, што яна яго кахае.
А тут такое, бляха. Яна не ведала, бляха. У чым палягае моя сапраўдная мэта. Так. Знаходжанне тут. Я спадзяюся, ты ногу не падвярнеш зараз другі раз. Ну як? Усё прайшло? Не? Усё. О. Ходзіць воўча. Глядзіце. Па што ідзеш, а? Не, я подумал, можа пайсці адразу туды, потым не перадумаў, усё ж таки нам трэба і маляваць, і ўсё астатняе трэба будзе ісці туды. Давай возьмем лук. Можа будзе атакаваць, а можа і не. Забіваць нам яго ўжо няма. Ніякага сэнсу, ён нам не перашкодзіць. Уначы нам валэндацца па гэтай вось прасторы не трэба будзе. Зарэдзі каго-небудзь, не забыцца на гэтае. Так. А каго-небудзь, хто ў нас там? Слэшер, дарэчы, стрыміць, я бачу, і Міхась. Да Міхася пойдзем. Ён учора на стрыме лысага ганяў. Вось, то пойдзем да Міхася у госці. Все можна схаваць. Ён на нас не рэагуе, трэба толькі пазбіраць гэтыя вось шыпшыну. Каб прыгатаваць сабе гарбаткі. Да каго хочаш, абы Twitch залічыў поінты? Якія поінты? Што ты маеш на ўвазе? Ён што, я калі рэйджу, гэта нейкія поінты здабываюць, што мне не падаецца. Падаецца, нічога такога не бачу. Потым туды трэба схадзіць замалявацца яшчэ. Да халеры у нас тут справа. Нават на тым кавалку, які ўжо даследжаны. Рэйдзеш ты, а поінты здабываю я. А, вось яно што. Вось ты пра што. Эгоіст. Паша эгоіст. Гэта будзе твоё другое гэтае назва. Апроч ВРВ. Так, пер'я сюды. Птушечки. 2 перышка. Это что такое? Кепска вы лётаете у 5. Только 2 перья згубили, больше ничего не было. Так, ось там яшчэ каля медведзі, дарэчы, лётаюць. Таксама нядрэнна. Так, ведаеце, вось зараз што мы зробім? Мы вось гэтае з'ямо. Ням-ням-ням. Во, мы яшчэ галодныя засталіся. Потым зараз адскубем кавалак мяса ад гэтага вось. Ляжыць ён тут. Наша крыніца калорыяў на гэтай лакацыі. Во, вось гэтыя добра працуюць. У 4 перышкі. Выдатна. А тыя проста зусім недарэчныя. Так, 4 хвількі, добра. Вось і кінем зараз сабе, прыгатуем ежу. Выдатна. Чаму тлушч здабываецца пастаянна? Не разумею. Адзін кавалак адрэзаў тлушч. О, гэта мне трэба. 3 кавалачкі, добра. Ці кедравыя. Слухаць, давай. А другое, пасля мяса мы паставім сабе, гэта будзе вада. А ўжо потым закідаем поўную гэтую. Come on, little fire. Come on.
Ось так. Так, зачини двері. Не выстуживай хату. Прийшов гаспадар. Так, гэта мы тут кинем. Дзе гэтая вось баночка? Сюды. Ось так. 53. Кладемся спать на годинку. Пакуль мы спім, гульня захоўваецца, вось бачыце, справа ўнізе. Так, ну і ставім ваду. Так, выдатна. Вось сюды мы кідаем. Усё. Кладземся спаць. Працяг будзем глядзець, дарэчы, на наступным тыдні. Хутчэй за ўсё. Бо заўтра, калі стрым і будзе, то гэта будзе ў нас не тое. Я забыўся зусім, што трэба ж падкінуць дроў. Ой, дурань. Дурань стары. Come on, little fire. О, яно нават не растапілася. Гадзіну трэба класціся спаць. Давай, замалёўваемся. Выдатна. Feels like night is coming. Ну, так, вядома. 59 з 32. Все, что там у нас по воде? 2,47. Супер. Додаем паліва. Раз, два, три. І кедровые дрова. Усё, і кнігу яшчэ. Выдатна. Палку мы будем спать. Мне падаецца до ранку приблизно 7-8 гадзін. Ось так зробім. Все, кладемся на 8 гадзін. Зараз яна, правда, будзе смагу адчуваць, калі прачнецца. Усё, на гэтым мы скончым. Усім велічэзны проста дзякуй за прагляд, за ваши падабайкі на ютубе, подпіски паўсюль, дзе толькі можна, фоллоу таксама. Ніко, вельмі рады, што далучыўся. Вельмі прыемна ад гэтага. Што такое? Яшчэ? Не? Ну і добра. Давай так. Вось, як заўсёды, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. І сустрэнемся ўжо хутка ў наступных відэа на стрымах. На твічы мы пойдзем у рэйд. У рэйд мы пойдзем, як я казаў, да Міхася. Той, які гарэза. Дзімя толькі чамусьці не пускае мяне, я бачу. На твіч я маю на ўвазе чамусьці. Так, ну. Добра. Аддуплілася выдатна. Сюды. Тоді. А, не, гэта не Міхась, гэта Вася. Не цікава. Path of Exile. О. Да Тоді пойдем. Да Тодара пойдем у госці. Мы там былі ў яго аднойчы ўсяго за весь час нашага існавання, таму пойдем яшчэ зараз другі раз. Усё. Усім добрага настрою, добрай суботы і усяго іншага. Жадаю поспеху, як кажуць. Да пабачэння.